Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ і я, Ірына Габруковіч. У эфіры навіны «Час мясцовы». Сёння ў выпуску. Жніво без траўмаў. На базе «Усход Агра» адбыўся раённы семінар нарада, які прысвячаўся галоўнай кампаніі сельскагаспадарчага года. Сумесныя праекты, талент і творчасць. Наш горад наведаў міністр культуры Челябінскай вобласці. Узнагародзілі таленавітых і перспектыўных. Беларусь адзначыла Дзень моладзі і студэнцтва. Жніво без траўмаў. Да галоўнай кампаніі сельскагаспадарчага года часу застаецца зусім няшмат. У кожнай гаспадарцы спецыялісты абмяркоўваюць вытворчыя заданні і паказчыкі, але ў ліку асноўных пытанняў застаецца і ахова працы сяльчан. На базе адкрытага акцыянернага таварыства «Усход Агра» адбыўся раённы семінар нарада, які прысвячаўся менавіта гэтай тэме. Гаспадары расказалі, што да жніва тэхніка ў іх падрыхтавана, і ўсе машыны ў любы момант могуць выйсці ў поле. 25.06 все комбайны по плану у нас должны быть на готовке линейки. Они все сделаны, отремонтированы. Запчасти были приобретены согласно дефектованных ведомостей. Ну и техника готова на приступ к уборке урожая. Уборочная кампания в хозяйстве у нас всегда начинается первый в районе. Ну и к уборке урожая мы приступаем к озима ячменя. Правілы па ахове працы работнікаў аграпрамысловага комплексу ўсім знаёмы, але яшчэ раз нагадаць асноўныя моманты адказным спецыялістам за гэты накірунак работы лішнім не будзе. Тэхніка сёння прымяняецца магутная, энерганасычаная, а значыць патрабуе і пэўных адносін у плане бяспекі тых, хто на ёй працуе. Не менш увагі ўдзяляецца і рабоце сяльчан на комплексных зернесушылках. А паралельна з уборкай ідзе нарыхтоўка кармоў і закладка траншэй для грамадскага статка. Словам, вытворчая дысцыпліна павінна стать нормой для кожнага на всех участках работы. Самое главное сейчас у нас и в законодательстве это отражено о том, что человек сам в первую очередь должен заботиться о своем здоровье, о своем. И коллеги, если вдруг замечания какие-то увидят, то надо сказать, не бояться это предупредить, потому что все-таки работа очень опасная. Ну и соблюдение и движение техники очень важно. Это, значит, наше правило дорожного движения. И погрузка. То есть от начала, от выезда, как только сел наш механизатор в технику, подготовил ее до этого, до самого конца, пока мы привезем зерно на зерносклад, и там же опять доработка нашей продукции, сушка, тоже опасный такой объем работы, потому что и ямы завальные, и лестницы высоко. Абавязковыя медагляды для сельчан, стварэнне належных санітарна-бытавых умоў на рабочых месцах, забеспячэнне спецадзеннем і сродкамі індывідуальнай аховы, наяўнасць укамплектаваных індывідуальных аптэчак – усе гэтыя пытанні не павінны выпадаць з-пад увагі кіраўніцтва гаспадарак. Таксама падчас уборкі на палях дзяжураць і машыны з гаррайаддзела па надзвычайных сітуацыях. Выратавальнікі сочаць і за выкананнем аграрыямі правілаў пажарнай бяспекі, калектыўнай і асабістай. Основные из них – это обучение ответственных должностных лиц, работников сельхозорганизаций, те, которые подлежат обязательному обучению по соответствующим программам пожарно-технического минимума, наличие комбайнов и другой техники, тракторов и так далее, обеспеченностью первичными средствами пожаротушения, огнетушители, полотнища противопожарные, технология при складировании грубых кормов, сена, соблюдение определенных расстояний до лесного массива, полей, линий электропередач, дорог и так далее. И в обязательном порядке сопровождение зерноуборочной техники пожарно-аварийно-спасательной и приспособленной для тушения пожара техникой и дежурство водоподающей техники в местах, где непосредственно происходит уборочная кампания. И в обязательном порядке трактора с плугом. На семінары таксама абмяркоўваліся заўвагі медыкаў па арганізацыі гарачага харчавання вяскоўцаў і належнага ўтрымання санітарна-бытавых памяшканняў. Не здымаецца з павесткі дня выканання вадзіцелямі правілаў дарожнага руху. Да пачатку жніва ёсць яшчэ час, каб пэўныя моманты па ахове працы абмеркаваць і з работнікамі, і з адміністрацыяй у сваіх гаспадарках і галоўную сельскагаспадарчую кампанію года пачаць і завяршыць без вытворчых траўмаў. Пытанне вырашаць натарыусы. 2 ліпеня натарыяльныя канторы правядуць бясплатную кансультацыю для грамадзян усіх катэгорый. Спецыялісты пракансультируюць жыхароў па пытаннях, якія ўваходзяць у кампетэнцыю натарыусаў. Гэта парадак афармлення спадчынных правоў, шлюбных дагавораў, складання завяшчанняў і іншае.
Атрымаць кансультацыю можна таксама па тэлефоне ці з дапамогай месенджераў. На працягу года натарыусы праводзяць дабрачынныя акцыі, прымеркаваныя да дзяржаўных святаў і памятных дат. Сумесныя праекты, талент і творчасць. У наступным годзе Маладзечна стане культурнай сталіцай краін Садружнасці, а Челябінск будзе мець статус культурнай сталіцы Расійскай Федэрацыі. Міністр культуры Челябінскай вобласці на днях наведаў наш горад. Госць пазнаёміўся з работай Мінскага абласнога драмтэатра і краязнаўчага музея, Маладзечанскага дзяржаўнага музыкальнага каледжа імя Агінскага і Цэнтральнай раённай бібліятэкі імя Богдановича. Наведаў таксама палац культуры і цэнтр рамёстваў з адной мэтай – абмеркаваць супрацоўніцтва двух гарадоў у культурнай сферы з калегамі з беларускага боку. У планах шмат мерапрыемстваў, цікавых і розных. Мы будем проводить в 2027 году, где-то в сентябре, фестиваль культурных столиц. И это будут культурные столицы, которые у нас уже были в России. И, естественно, Молодечная, которая в 2027 году культурная столица братской нам республики. Мы ее тоже приглашаем войти в этот круг, войти в состав вот этих культурных столиц и провести вот такой вот фестиваль. Это уже первое, что будет представлено у нас на Уральской земле. Мы договорились о том, что сотрудничество в сфере симфонических молодежных оркестров, потому что здесь очень сильный симфонический оркестр. У нас тоже молодежный симфонический оркестр очень сильный и участвует в международных, в том числе фестивалях и конкурсах и так далее. И здесь вот этот вот обмен, вот это объединение, это взаимное обучение и так далее. Это такая перспективная история, которая всегда приветствуется и детьми, и педагогами. Художественное направление – это также в обучении есть направление пленеров. То есть мы будем приглашать детей на пленеры в Уральские горы, а наши дети могут рисовать красоты Минской области. И это тоже очень здорово, потом обмениваться выставками. Штогод у апошнюю нядзелю чэрвеня Беларусь адзначае Дзень моладзі і студэнцтва. Гэта свята напамін, што менавіта ў руках маладых і мэтанакіраваных людзей ляжыць будучыня нашай краіны. У Маладзечне ў нядзелю ў парку Перамогі прайшло святочнае мерапрыемства, прысвечанае гэтаму дню. Тут сабраліся таленавітыя перспектыўныя прадстаўнікі маладога пакалення, чый уклад у развіццё нашага рэгіёна ўжо заўважаны і па заслугах ацэнены. Са святам моладзь павіншавала першы намеснік старшыні Маладзечанскага райвыканкама Святлана Сіраш. Молодежь Молодеченского района очень талантливая, очень креативная, демонстрирует значительные успехи в образовании, в спорте, в труде, в культуре. Мы гордимся вами, мы искренне радуемся вашим достижениям и победам и верим, что наше будущее в надежных руках. На сцэну пад апладысменты гледачоў падымаліся тыя, хто ўжо сёння ўносіць рэальны ўклад у росквіт роднага краю. Сярод іх настаўнікі, работнікі культуры, спецыялісты прадпрыемстваў, медыкі, супрацоўнікі гаррайаддзела па надзвычайных сітуацыях, навучэнцы. Кожны з іх, нягледзячы на маладосць, ужо паспеў зарэкамендаваць сябе як прафесіянал высокага ўзроўню. Я работаю уже 4-й год в Молодеченской средней школе номер 1 имени Янки Купалы. Оставаться планируете в родном Конечно, городе? планирую оставаться в родном городе. И даже распределение, когда в 22 году стал вопрос, куда идти, искала именно в нашем городе. Я хотела сюда вернуться. Поддержку ты ощущаешь колоссальную. Это проявляется и в льготах, как молодым специалистам, так даже если ты уже отработал положенный срок и не являешься молодым специалистом, ты всегда можешь повысить свою квалификацию. Например, я как молодой специалист, который пришел с красным дипломом, я сразу же получила вторую квалификационную категорию. На данный момент у меня уже первая квалификационная категория. Ты можешь участвовать в разнообразных конкурсах. Вот в этом году я принимала участие и продолжаю принимать участие в конкурсе профессионального мастерства педагогических работников «Учитель года 2026». В Беларуси для молодежи есть много условий для развития потенциала. И мне, как представитель Молодеченского районного комитета, это видно, ведь мы каждый день взаимодействуем с молодежью. И большое количество проектов в республике, в том числе и у нас в районе, реализовывается. И молодежи это нравится, и мы сплочаем и консолидируем нашу молодежь, что в наше время необходимо. Адзначаны таксама заслугі нашых землякоў, таленавітых артыстаў. Ім уручыла ўзнагароды дырэктар Палаца культуры Таццяна Цыгалка.
Трапічныя дні і ночы. Тэмпература паветра ў мінулыя выхадныя на пачатак тыдня ў Беларусі трымаецца на ўзроўні субтропікаў. Ад Міністэрства па надзвычайных сітуацыях жыхары перыядычна атрымліваюць СМС-паведамленні пра правілы паводзін у гарачыню на вуліцы і на вадаёмах. А яшчэ ў нашы шыроты прыйшлі трапічныя ночы. Пры гэтай з'яве тэмпература паветра не апускаецца ніжэй, чым 20 з плюсам. Гарачыня аказвае сур'ёзны ўплыў на самаадчуванне дарослых і дзяцей, стварае немалую нагрузку на органы і сістэмы арганізма. Для папярэджання перагрэву, цеплавых і сонечных удараў, абвастрэння хранічных захворванняў медыкі рэкамендуюць паклапаціцца пра асабістую бяспеку. Находясь на улице, надевать одежду просторную, светлых тонов из хлопчатобумажных тканей. В течение дня с целью профилактики обезвоживания организма выпивать до 1,5 литров прохладной воды в сутки, не пить сладкие напитки, энергетики и алкогольные напитки. Пользоваться, находясь на солнце, солнцезащитными косметическими средствами. Скоропортящиеся пищевые продукты перевозить в охлаждаемых сумках с термоэлементами, не покупать у случайных людей с земли и на стихийных рынках скоропортящиеся пищевые продукты. И при возникновении симптомов перегревания, такие как слабость, сонливость, жажда, учащение сердцебиения, дыхания, тошнота и симптомов пищевых отравлений, таких как боли в животе, тошнота и диарея, немедленно обращаться к врачу. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Вы можете сачыць за выпускамі навін на нашым сайце tvs.by, YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКонтакте, Одноклассники, Instagram, Threads, у Telegram-канале МКТБ. А я з вами развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы.